Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Просто цяпер я загружаю YouTube на сваім кампутары, каб чытаць вашыя каментары і самыя яркія, самыя каштоўныя, конечно ж, агучваць. Близко до 12 гадзіны по Мінску хотел я сказать, да, а мы не можем переписать, это живой эфир. Александр Кнарович в нашей студии. Вітаю, Александр. День добрый, Павел, день добрый, поважанные гледачи. Ну, бачите, як у нас добра починається ефір. Хотел сказать, як звичайно, але... Да. Ну, пробачте. Ну, зараз атрымалася. Ну, да. Все ж таки. Что у нас сегодня будет? Трэба было патренироваться. Александр, что у нас сегодня будет? По-перше, ну, уже так и не только календарно, але и фактично пришло лето, доброе надворье. И, конечно, у нас тема культуры потиху вот всяких летних фестивалей урывается у наш порядок дня и разбавляя нашу з вами палітычна-эканамічную повестку, палітычна-эканамічны парадак дня. Але гэта не значыць, што пра палітыку і пра эканоміку мы сёння не паговорым. Пра культуру я кажу і маю на ўвазе фэст Out Loud добрых рускіх, якія запрасілі добрых беларусаў паслухаць добрую рускую музыку. І ваш, Александр, конечно ж, водгук на гэтую тэму. И я, и Александр, мы ободва сходили на этот фестиваль. Вот, я думаю, можем рассказать про свои мотивы в некой форме. Александр, магчыма, не будзе паўтараць тыя словы, якія ён напісаў у сваім посце. Магчыма, будзе, паглядзім. Вот такая вот інтрыга. Да, Александр? Так, но галоўнае пытанне, ці можа беларус, сапраўдны беларус, хадзіць на канцэрты добрых, як казаў Павел, добрых рускіх, ці гэта, як сёння кажуць, зашквар? Сёння, 20 гадоў таму. Як казалі 20 гадоў таму, ці гэта зашквары. Вось гэта галоўнае пытанне. І, канешне, Павел, такі малы сакрэцік, я зрабіў наўмысна відео, і яно выйдзе ці сёння, ці заўтра. І, ведаеце, скажу шчыра, гэта будзе такі небольшы анонс, магчыма, мы гэтым таксама паговорым, таму што я калі выйшаў адсюль, я пісаў відео тут, я плакал. И потом был катарсис, был в машине у меня. И реально мне было вельмі дрэнна от моих адчуванняў того, что адбывалася на гэтым канцэрце, не звязанае з беларускасцю ці не беларускасцю. Аб гэтым паговорым. Відео, якое выйшло на гэтым тыдні, гэта відео, якое мы ўжо абмяркоўвалі, гэта, канешне, развагі пра клуб рэдактароў, дзіўныя такія людзі сидзелі. Канешне, сёння у нас пачынае працу Координацыйная рада 4-го склікання. Прапанаваў Павлу абмеркаваць нейкія дробязі, на што ён закрэсліў, сказаў, слухай, ну, калі будуць навіны, тады абмяркуем, а сёння мы, магчыма, закранем але па факце, як бы сапраўды пачынае працаваць Координацыйная рада 4-го склікання. Наши чаканні ад яе засталіся у нас і у вас, шаноўныя сябры, якія-небудзь чаканні. Вось вы згадалі гэты клуб рэдактароў. Я там памятаю вот эту атмосферу, вот эта вот студия, вот эти люди в пиджаках. И поглядите на нас, Александр. Вось. Один у ружовым, другі ў жолтым. Лето прыйшло. Карацей, ну, зусім у нас іншыя вайбы, сябры, але тэма сур'ёзная. А сур'ёзнымі тэмамі у нас сёння будзе, канешне ж, рэакцыя Лукашэнкі на тое, што адбылося ў Брянскай вобласці, у Белгародскай вобласці России, крыху блытую. Ці Брянск все ж таки. Падаецца Брянск. Заблытаўся я ўжо в этих рэгіёнах России. Карацей, у России потрапіў пад атаку, я так скажу пакуль што на гэтым паставлю коску, аўтобус з беларускімі дзецьмі. Адна з дарослых, якія суправаджалі гэтых дзяцей, загінула, дзеці параненыя, таксама дарослыя параненыя. І гэта ўсё, канешне, выклікала... Ну, па-першае, гэта важная падзея, па-другое, гэта выклікала шалёны рэзананс. Вось паглядзім, як хто на гэта рэагаваў. Ну і па Турчыне, якога Александр любіць, прэм'ер-міністр Беларусі Александр Турчын. Ну, станоўча ацэньвае яго... З стаўлюся да яго працы. Яго працу, да. Вот ёсць у мяне пытанне да яе. Знайшоў я адно відэа недаўняе, паглядзім яго таксама і пракаментуем. Што яшчэ Лукашенко сёння у кароўніку. Давайте пачнем з яго. Конечно. Да, вот мне здаецца, што гэта такая тэрапія.
вот цябе вы лічыце што Вот, яго якія да. дзіцячыя адчуванні ведаеце што такое тэрапія ну бывае так што гэта такое адчуванне вось там дзе тебе добра і вось как бы у кароўніку яму да, чамусьці добра да, то бок калі ты жывеш под пастаянным прэсінгам і з захаду тебе прэсінгуюць і з усходу і нехта каго Лукашенко упарта не называе увесь час спрабуе ўцягнуць у вайну, да? Но мы ж разумеем, што украінцы увесь час яны толькі кажуць не дай Бог ты Лукашенко вцягнешься в вайну, там у нас і 500 цэлей уже намечено, да? То бок, ну, ты разумей наступствы ад таго, што ты вцягнешься ў вайну, кажуць украінцы. І тут уже вот нават як бы называй, не называй, ну, на украінцаў не падумаеш. Не вельмі шмат да? Вот, варыянтаў. Да, а хто? Да, Такаев наўрад ці спрабуе. Трамп Урсула фон дер Ляйен наўрад ці, да? Трамп, Наўроцкі, ну, таксама. Наўседа, да, вот эти все люди, як бы наўрад ці спрабуюць. Нехта ад Макрона там прыязджаў, я не ведаю, можа ён. Правакатар. Да? Да. Вось, ну і застаецца як бы этот в Крамлі. Вось, карацей, і вот у тебе вось гэты стрэс, і ты вот, ведаеш, Александр, тактильны зоопарк, вот такая штука, да? Там можна вот у Барановичах зараз вельмі папулярна, там капібара ёсць, і з гэтым капібарам спатканне распісанае да канца ліпеня ўжо. Капібара прымае 5 чалавек. Сука, блин, Лукашенко с капібаром. Не, Лукашенко не с капібарой, не надо. Мы фейк-ньюс не распаўсюджваем. Да? Вось, в Барановичах есть капібара, реально я читаю навіну, 5 разоў на тыдзень у капібары спаткання, максимум 4 чалавекі, і на дзень, 5 разоў на дзень, і до конца ліпеня спатканні ўжо распісаны. То бок гэта адзінае, што замінае Лукашенко, паехаць да, до кароніка, нема вольных акошак. У капібары. Да, у капібары. А у каров под Мінском ёсць. Таму што каровы под Мінском, яны в полным распараджэнні Лукашэнкі і людзей, якімі там іх загадваюць. І вось сёння Лукашенко едзе в кароўнік, і гэта настолькі выглядае пастаральна. Там нават, калі шчыра, крытыкі нейкай асаблівай, вот няма. Яму падарылі кароўку. То бок, ну вот можна яе пагладзіць, да, вось гэтыя людзі в касцюмах навокал выстроились, як бы нехта с указкай адзін показвае, вот это вот у нас тут там нейкая яму ці карове да, гаспадарка. Сім, як бы мне здаецца, што мы не мусім кароў зневажаць, недооценивать, калі яны там прысутнічаюць, то мы не мусім казаць, што это толькі Лукашенко, да, это всім, калі ласка. Вось, і выглядае гэта быццам бы праблем няма. У нас лето уже сапраўды прачнулася муха і лётае тут. Памятаеце, сябры ёсць, да, ну, чацвярых насамрэч нельга недооцениваць зноў жа нашага інжынера, які тут прысутнічае. Вось, але ёсць такая серыя Breaking Bad культавая пра муху, якая лётала па лабараторыі Уолтера Уайта. Я думаю, што хто глядзеў, той памятае. Вот у нас тут прыкладна цяпер гэта і адбываецца. Ладно, Лукашенко. Лабараторыя у нас. Нет, ну, творчая. Ведаеце, ёсць такая творчая лабараторыя. Вось. Давайте до кароўнікаў. Александр, ну, я так разумею, што навіны пра кароўнік вас яшчэ, ў прынцыпе, не дагналі. Не дагналі, я был я вам і нашым слухачам распавядаю, што адбылося, але папярэдняе, это, я думаю, вы хутчэй за ўсё бачылі. Да? Вось тое, што было учора, Лукашенко сабраў вайскоўцаў, і яны абмеркавалі вось гэтую сітуацыю з аўтобусам. І давайте, вот мы зараз паглядзім, я не все, да, вот кароткі фрагмент, недзе на хвіліну, як жа гэта вот адбывалася і што ён там казаў. Мы не торопимся делать какие-то выводы, но мы четко констатируем факт, что это беспилотник украинского происхождения. Это украинский беспилотник, и, как украинцы говорят, вы знаете, они нам дали ответ на наши претензии. Многие покупают эти беспилотники, то есть это не мы, это кто-то купил, а может быть какая-то провокация, вплоть до того, что это чуть ли не россияне нанесли подобный удар.
но некоторые вещи уже сегодня известны. Они говорят, что в это время не наносились удары по Брянской области, но тот же водитель автобуса говорит, что он лично, ну, наверное, как и другие следствия, покажет, видел не один дрон, а несколько, которые, как он говорит, жужжали и летали над автобусом. Один из этих дронов, слава богу, не мощный дрон, ударил в автобус, в результате погиб человек и пострадали наши дети. Вот цікава, да? Мгм. По соцсетках пасля этого, конечно, понеслось, да, все там ябацькі, да, все вот гэтыя боты лукашэнкаўскія. Ну все, Лукашенко сказал, дрон украінскі. Специалист. Але ён не сказаў, што гэта украінцы нанеслі удар. Вы заўважылі, Александр? Мгм. Ён сказаў, што гэта быў дрон украінскага паходжання. Якім, ну і вот далей загадка. Ён канспіралагічныя тэорыі, да? А тут не трэба вельмі шмат шукаць гэтых канспірадоўцаў. Правильно. Я так здзіўляюся Як мы пачалі нашу размову, у нас не вельмі шмат варыянтаў. Да. Як бы здаецца і украінскі дрон, але все не так адназначна. Я, калі шчыра, ад Лукашэнкі чую гэта другі раз. Першы быў у інтэрв'ю Аль-Арабія недзе тыдзень таму. Ён паўтарае у гэтым фрагменце афіцыйную украінскую пазіцыю пра тое, што ён кажа, яны кажа, што не наносіліся ўдары па Брянскай вобласці. Это Генштаб Узброеных сіл Украіны заяўляе не Мінабароны Расіі, не Путін з Крамля. І Лукашенко кажа, яны кажуць, што яны не наносілі ўдары. Ён, правда, далей дапускае, нехта там кажа, што расіяне нанеслі падобны удар, але далей расказ пра кіроўцу аўтобуса. Але кіроўца аўтобуса бачыў. А я вот это але выкрэсліваў. Нехта дапускае, што расіяне наносілі падобны удар, кіроўца аўтобуса бачыў некалькі дронаў, якія некуды ляцелі. І адзін з іх, значыцца, вот патрапіў недзе там побач з аўтобусам. То бок чаканні, да? Чаканні. Лукашенко адназначна стане на бок свайго адзінага саюзніка. Мгм. Рэальнасць, як бы, можа быць, конечно, кого-нибудь і триггернула тое, што вот Лукашенко кажа, не будзем спяшацца з выводамі, і адразу такой, да, это украінскі дрон. Ну, што? Вот. Але рэальнасць-то іншая. Што адбываецца, Александр? Вот, Слухайте, неужо 500 цэляў так напужалі? ну, напужалі, таму што гэта вельмі лёгка казаць, што тут калі нехта вось з Украіны ці з Літвы ці ў Польшы, то мы абавязкова адкажам. Ну, па-першае, у нас няма арміі. Давайте будем казаць шчыра. Вот ты зараз, хто мяне глядзіць, хто б хадзіў у беларускую армію, хто там нешта, ну... Как это называете? Ходил в белорусскую армию. В школу, да? Ну, а як гэта па-іншаму? Ведаеце, я быў вельмі недоўгі час у беларускай арміі, калісьці там больш за 30 гадоў таму, але я ўсё пабачыў. Гэта не армія. Ну, гэта некая такая група людзей, якіх збілі в адную кучку і ўсё. Прадлёнка, да. Прадлёнка. Таму мы разумеем, што Беларусі няма сапраўднай арміі. Мы разумеем, што беларускае войска недафінансавалася 30 гадоў. Яно і зараз, нягледзячы на тое, што бюджэт вырас у 3 разы, а за апошнія там 4 гады, так? Яно і зараз недафінансуецца. І таму ўсе гэтыя, ведаеце, моцныя заявы Лукашэнкі аб тым, што ён гатовы абараняцца, не каштуюць вось, ну, таго часу, якой вы праглядалі. І таму апошняе, што жадаў бы Лукашенко, гэта сапраўды сустрэцца з рэчаіснасцю, якая ў яго ёсць беларуская армія. Такая ж самая, як і футбол, такая ж самая, як беларуская сельская гаспадарка. І таму апошняе, чаго ён жадае, гэта сапраўды пабачыць развіццё падзей. Тым больш, што, канешне, ён гэты, ведаеце, гэты прыгожая гэта крышка, якая лётала ўчора па Маскве, яго, напэўна, уразіла. Вы ж бачылі, Александр, што крышку падняла паветра супрацьпаветраная абарона расійская. Это не дрон. Это ракета. Ёсць уже куча відэа з розных ракурсаў. Это ракета, якой расіяне пулялі па дрону. Дрон палецеў далей, а ракета такая
прям. Так что это прям яны самі просто, ну. Ось, прабачце, што я вас перабіў. Да. Гэта вельмі важна, чаму? Таму што, разумееце, мы бачым, як Лукашенко перабываецца. Сапраўды, ведаеце, мы бачым, як ён адчувае, што Пуцін не такі моцны, што няма гэтай вялікай імперыі, якая тут наймацнейшая ў свеце, якая ўсім пакажа, ўжо паказвае. Вайна ў Маскве, а Пуцін што кажа? А Пуцін не кажа нічога. Пуцін хаваецца. І таму Лукашенко разумеет, што апошняе, чаго ён хацеў бы сказаць, што вось гэта украінскі дрон, і мы сапраўды будзем наносіць нейкія ўдары ў адказ. Гэта апошняе, чаго ён хоча. І таму мы бачым, назіраем вось гэтыя паводзіны вельмі раптам стаў такім асцярожным Лукашенко. Калі ж казаць аб тым, как бы чый гэта быў дрон, чыя гэта была аперацыя, ну давайте себе просто будзем разважаць не як эксперты, а як людзі. Так? Вось мы бачым паводзіны расійскага кіраўніцтва, якія пачаліся там больш за 30 гадоў, не 30, 26 гадоў таму, 27 гадоў таму, з тэрактаў, якія былі зробленыя ФСБ, кімі там былі зроблены, калі прыходзіў Пуцін да ўлады. Мы бачым шмат якіх правакацый і шмат такіх аперацый ФСБ, якія працуюць на, ведаеце, на гэты выгляд расійскага кіраўніцтва як не кіраўніцтва краіны. У лепшым выпадку гэта нейкая спецслужба, якая працуе сама на сябе. У дрэнным выпадку гэта бандыты. Бандыты, якія могуць зрабіць все, што заўгодна. Могуць забіць, могуць атакаваць аўтобус з беларускімі дзецьмі. І ніводнай меры даверу да кіраўніцтва Расіі, да Пуціна мне няма ўжо шмат гадоў. І таму, калі вы зададзеце пытанне, а мы можам, давяраць? Ну, то есть, можам ли мы давяраць хоць аднаму слову, якое несецца з Крымля? Не можем. І таму ёсць сцэнар. Мы памятаем, як пачалася, напрыклад, Другая сусветная вайна з правакацыі ў Глівіцы, калі былі пераапранутыя ў польскую форму але нямецкія гэтыя жаўнеры, якія зрабілі правакацыю на радыёстанцыі. Мы разумеем, што гэта можа адбывацца і сёння. І самае галоўнае пытанне, якое мы себе можам задаць. Ну, добра, калі гэта Украіна і калі гэта украінскі дрон? Ці ёсць сэнс Украіне наўмысна атакаваць аўтобус з беларускімі дзецьмі? От паспрабуйце себе уявіць хоць нейкі сэнс. Ну, то бок, яны, як з чаго мы пачалі, увесь час кажуць, што не трэба нам, каб Лукашенко ўвязваўся ў вайну. І тут яму даюць казус беллі, гэта называецца, да? Бо за дзяцей... І, дарэчы, з Крамля гучыць гэтая рыторыка. Там прям кажуць, мы адпомсцім за вашых дзяцей. Да? Дзякуй, не трэба. Ну вот, а Лукашенко выступае ў тым стылі, што, знаете, пока не все так однозначно. Вы пачакайце, калі ласка, давайте разберемся спачатку. Вот. І не тое, што адпомсцім, ён якраз таки заняў даволі цікавую пазіцыю. Ён не кажа пра адпомсцім увогуле, ён кажа, дзяцей трэба лечыць, давайте хутка зоймемся. Хутка зоймемся. Да, давайте, это, конечно, асобная рэч. Давайте абмяжуем паездкі дзяцей за мяжу цяпер толькі пад кантролем дзяржавы. З дазволу дзяржавы. Можа нешта зрабіць з дроном, так? Ну, што, могуць не пусціць кого-нибудь куды-небудзь могуць, правильно, цяпер? Вот. Я чуў, што аўтобусы, якія едуць у Грузію, цяпер аб'язджаюць там яшчэ на 5 гадзін даўжэй. Як бы вот это все. Ну, а як ты зробіш, калі у тебе, не будуць ехаць беларускія аўтобусы, поедуць расійскія аўтобусы? Нішто ж не забараніць бацькам дзяцей з Беларусі купіць гэту самую пуцёўку ў расійскай фірме, паехаць з расійцамі. І таму гэта ніяк не дапамагае нічаму, калі ты будзеш забараняць паездкі прыватных кампаній вось такім чынам. Іншая справа, канешне, тое, што ўжо абмяркоўвалася шмат разоў, аб чым думалі бацькі гэтых дзяцей, якія разумелі, што аўтобус пойдзе праз амаль зону баявых дзеянняў, і ён пойдзе ў Геленджык.
Мне здаецца, што это нам тое сёе кажа пра ну вот светапогляд беларусаў, якія жывуць у Беларусі. То бок наколькі яны адгароджаныя ад вось гэтай праўды пра вайну. Да? Ну, я тут не буду казаць, што яны прям адгароджаныя ад праўды, да? Яны менавіта адгароджаныя ад праўды пра вайну. А праўда пра вайну гэта вельмі непрыемная, брудная рэч, там смерць, там ну колькі там уже 50 кіламетраў зона смерці, да, вот праз тое, як сёння ваююць. Вось, і мне здаецца, што як бы не тое, што ну бацькі вінаватыя ў нечым, да, але яны ну свядома ці падсвядома, да, яны ад гэтай праўды, ну і конечно навіны па тэлебачанні і там тыя медыі, якія засталіся ў Беларусі, яны не дапамагаюць гэтую праўду пра вайну даведацца, як бы, да. У нас же мірнае неба з тэлевізара. Як бы, а калі у нас мірнае неба, так чаму не адправіць дзяцей у суседнюю краіну на мора? А яшчэ вот цікавая гісторыя пра МЗС Беларусі. Калі вы зойдзеце на сайт МЗС Беларусі, вот адбываецца нешта ў Сірыі, да? Ці абстрэльвае Ізраіль Ліван, да? Ливан, так, Ну, ці што-нибудь яшчэ там. І МЗС Беларусі адразу такі: там небяспечна, не едьце туды. Вот наши телефоны, там консульства, калі вам трэба дапамога, звязвайцеся, там дапамогуць, не дапамогуць, это уже іншая рэч, але ну вот папярэджанне, да? Ёсць там хоць одно папярэджанне пра тое, што нельга ездзіць у Расію, краіну, якая вядзе баявыя дзеянні. Геленджик — гэта узбярэжжа Чорнага моря, там да Крыма 350 кіламетраў па прямой, да? Нема? Няма. Ведаеце, апошняе, што хацеў сказаць на гэтую тэму, я з вами не згодны ў якім сэнсе. Адказнасць дарослага, адказнасць бацькі для мяне ў гэты момант 100%. Таму што ну, мы не можам глядзець на дарослых людзей, якія маюць магчымасць зайсці ў інтэрнэт і пачытаць праўду. Мы не можам на іх глядзець як на нейкіх хворых псіхічна, так? Таму што інфармацыі ў інтэрнэце больш, чым дастаткова аб тым, што сапраўды адбываецца. Каб гэта не заўважаць, трэба наўмысна вельмі моцна заплюшваць вочы і закрываць себе уши. І таму адказнасць на іх, яна значна большая, чым на ўсіх астатніх удзельнікаў гэтай гісторыі. Ну, з вами, як з бацькам, мне складана спрачацца. Маю увагу в гэтым сэнсе. Вось, сябры, на гэтым, я думаю, ізноў жа паставім коску гэтай тэме з аўтобусам, таму што ну, дакладнай інфармацыі мала. Вось тое, што там казаў Лукашенко, мы абмеркавалі. Гэта было важна, да? То бок палітычная пазіцыя. І перайдзем да ўжо чыстай эканамічнай тэмы. Александр Турчин, Узбекістан, цёплый хлопкавы, да, баваўняны, і мары пра інвестыцыі. Давайте паглядзім відэо. Хлопкавы рай, ну. Ташкент стал ключевым центром притяжения капитала и деловой активности в Центральной Азии. Тема нашего пленарного заседания – инвестиционная устойчивость. В условиях глобальной турбулентности это понятие приобретает сугубо практическое значение. Настоящая устойчивость сегодня измеряется не абстрактными финансовыми показателями, а стабильностью работы реального сектора. Это способность государства и бизнеса создавать защищенные от внешних шоков долгосрочные производственные и логистические цепочки. И главный инструмент здесь – глубокая межгосударственная кооперация. Для Республики Беларусь Узбекистан – это стратегически абсолютно понятный и надежный партнер. Ну, я б разделил то, что мы пачулі на две часткі. Першая заключаецца ў стратэгічнай важнасці Узбекістана для Беларусі. Я ўжо, калі шчыра, збіўся лічыць, колькі ў Беларусі стратэгічных партнёраў. Вот кожны, да каго мы едзем па інвестыцыі, нейкі стратэгічны. У маёй карціне свету стратэгічны партнёр, ну, 2. Россия, Китай. Ну, 5. Ну, я не ведаю. Ну, 2 хутчэй, да? Астатнія, это, ну,
партнеры. Вообще-то не благо и просто партнером быть. Не треба всех навокал называть стратегичными. Да? И вот наш прэм'ер-міністр, в прынцыпе, паехаў ва Узбекістан па інвестыцыі, нешта там расказвае. Ну, мы такое і бачылі. Слушайте, ну тут есть дальняя дуга. Тры рэчы. Тры рэчы вельмі важныя. Па-першае, ён кажа, што устойлівасць, самая устойлівасць не вымяраецца паказнікам, но, конечно, яна вымяраецца. Это другая рэч. Это другая, да. Конечно, яна вымяраецца паказнікамі, ёсць класічныя паказнікі, і гэта, конечно, Александр Генрыч сказаў некае глупства. Гэта першае. Другое. Ён кажа аб тым, што устойлівасць – гэта устойлівая праца рэальнага сектару эканомікі. Што такое рэальны сектар? Ну, рэальны сектар – гэта МАЗ, БелАЗ, усе гэты буйныя заводы. Ну, давайте себе адкажам на пытанне. А вось Google, які зараз каштуе там колькі-то сот мільярдаў, да? Гэта рэальны сектар ці нерэальны? Як вы лічыце? Это нереальны. У развагах Турчына гэта будзе... Это нейкі нерэальны сектар. Вельмі неважна. У розных значэннях гэтага слова. Калі мы запытаем Amazon, які таксама каштуе вось столькі, калі мы запытаем Wildberries, які бліжэй да беларускіх рэалій, да? Гэта таксама як быццам нерэальны сектар, і таксама фінансавыя паслугі будзе нерэальны сектар. Ну и, конечно, программование, конечно, IT-сектор агулам не адносіцца да рэальнага сектара эканоміка. І калі мы запытаем себе сёння ў сучасным жыцці, што важнейшае, тое там абсталяванне, якое вырабляе, ну не ведаю, пакрышку на белшыне, так? Ці некалькі праграмістаў, якія працуюць над штучным інтэлектам. Які будзе адказ? Ну, адказ нармальнага чалавека, ну, конечно, абсталяванне не такое важнае. Таму што яго можна вельмі хутка паўтарыць. Яго паўтараюць усе. Канешне, значна важнейшае гэта інтэлект і гэта, ну, вось сучасныя тэхналогіі. І, канешне, штучны інтэлект зменіць свет. Ён зараз мяне, я вельмі спадзяюся, што у меня будзе магчымасць сняць з нейкім прадпрымальнікам з гэтым нагоды відос. І, канешне, гэта базавая, падставовая, канешне, памылка зноў Александра Турчына. І тут Павел можа мне другі гол забіць за маю, как бы... Ну, не то, што... Таму што гэта таксама глупства. Ну і трэцяе наконт Узбекістана. Узбекістан краіна цікавая, яна хутка развіваецца, там, мне падаецца, 35 мільёнаў жыхароў. Яна такая на карце маленькая, а па колькасці жыхароў вялікая. Але, канешне, там такі значны ўплыў Кітая зараз. То бок, калі ты глядзіш на статыстыку, мне падаецца, што там зараз Кітай і Расія, гэта два такіх уплывовых партнёра, прычым кітайская доля расце хутчэй, а расійская паступова падае. Беларусі там, канешне, няма. Справа ў тым, што, канешне, калі мы паглядзім на знешнетарговы абарот паміж Беларусі і Узбекістанам, ну, наўрад ці ён будзе займаць болей чым за 2%. Таму вось гэтыя словы аб тым, што мы такія стратэгічныя партнёры. Яны таксама трэці раз ужо хлусня. І чацвёртае, што там было, аб чым я таксама падумаў, калі мы з вами слухалі, ведаеце, не так даўно, Павел, выйшла справаздача гэтага кіраўнічай арганізацыі Еўразэс агульнага гэтага саюза. І там было напісана аб тым, што, слухайце, насамрэч прамысловая кааперацыя, аб чым таксама казаў Турчын, яна не працуе. Што такое прамысловая кааперацыя? Гэта калі ты робіш адно, нехта робіць іншы, і гэта все такі ланцужок, дзе на выхадзе прадукт нейкі. Так вось там было напісана, што гэта імітацыя, што не болей за 5% сапраўды у нас ёсць нейкіх кааперацыйных связяў, і то гэта вельмі моўная лічба, а все астатняе гэта пад выглядам кааперацыі канечны нейкі прадукт. Таму з гэтай маленькай на 1,5 хвіліны, напэўна, рэчы Турчына 4 пойнта, і яны ўсе не маюць дачынення да рэчаіснасці. Забівайце мне галы. Турчын у гэтым сэнсе зараз, ну, вось так выглядае. Вось так выглядае беларускі прэм'ер-міністр, прагрэсіўны, праз недзе паўтара года пасля прызначэння. Ужо верыць, ужо паўтарае пра тое, што галоўнае это заводы. Я хацеў запытацца да прыбытак, спадар Турчын, Александр Генрихович. Галоўнае ж не каб заводы стаялі і працавалі. Галоўнае, каб яны нестабільныя ланцужкі, як ён сказаў, да? А прыбытак где в вашей схеме? Як бы у нас вот в Беларуси что отбывается? Заводы
працуюць. Чым больш Стабільна працуеш, тым больш в трубу, да, выдуваецца дым ідзе. там мільёны датацый з бюджэта, крэдыты. Ну, вот стварылі дрэваапрацоўку, стварылі цэментную галіну, да? Там што яшчэ мадэрнізавалі? Белбіятэх, БНБК, величайший, Светлогорский целлюлозно-паперный комбинат, да. Завод Вот. газетной паперы. Вот все, добруш, да, вот все гэтыя заводы, якія як бы вот прям в дактрыне, якую агучыў зараз Турчын, якія стаяць і працуюць. А вот нам пишут в комментариях, так заводы и стоять. Да, неправильно так сказать, я згодны. Заводы не стоять. Это Янова так сказал, да, что заводы стоять. Они не стоять. Калі б яны стаялі, яшчэ калі мы з чалам в эканоміцы на пальцах гэта была думка, і тады все парадавалі, што калі б заводы стаялі і нічога не выраблялі, нават калі б іх рабочим платили той самый заробак, гэта было б лепш для беларускай эканомікі, да? Ведаць, Павел, больш вольных грошай было. Паважаныя сябры, Павел зараз не жартуе, таму што я ў адным з выданняў сваіх рабіў разлікі, сапраўды працоўнікам МАЗа, калі плацілі просто $500 напрост, каб яны не працавалі, в выніку страты былі б меншы, чым тое, што яны гэта робяць. Гарантаваны доход, да? Вот некаторыя краіны прагрэсіўныя выходзяць на тое, каб просто плаціць нейкія грошы сваім грамадзянам. Хочаце працуеце, хочаце не працуеце. Гэта наш варыянт гарантаванага доходу. Вот это вот, да, только трэба працаваць. Да? Не, ёсць, я не спрачаюся, ёсць у Беларусі некалькі заводаў, нават не некалькі, да, але ну, якія генеруюць прыбыткі там, ну, і ад вялікіх, типа Беларуськалія, да, там, да, нейкіх вытворчасцяў там малых, але нельга так фармуляваць гэта. Ну, типа, давайте мы пабудуем завод, выбудуем ланцужкі і все. А на лічбы глядзець не трэба. Хаця, дарэчы, Турчын, вот ён мог бы якраз таки спаслацца на лічбы, таму што валовы ўнутраны прадукт беларускі за травень вырас на 0,7% пункта, был 0,2 был, і з студзеня па красавік за студзень-травень 0,9. Вот так вот, Александр, да? То бок, в принципе, Александр Турчын мог бы нават лічбамі пахваліцца. Але кажа, не трэба. Ну, за прогнозны паказчык, да. Не трэба глядзець на лічбы, кажа нам Александр Турчын. Галоўнае, калі вы бачыце дым з заводской трубы, значыць, все добра. Все добра. Галоўнае, каб вы не пераблыталі завод і крэматорый, таму што дым з трубы крэматорыя гэта не значыць, а вот цікава. Украіне крэматорый. Хаця таксама і там дым. Прыбытковая справа, не? Я упэўнены, што так. Паглядзіце, колькі у Мінску этих всех рытуальных бюро, колькі іх увогуле па ўсёй Беларусі. І увогуле з класікі рускай літаратуры мы ведаем, што человек в уездном городе Н, это, здаецца, 12 стульев, нараджаецца, каб пабрыцца і памерці з пафасам, да. І скарыстацца вось гэтымі рытуальнымі паслугамі. Так, ну, Александр, засталася у нас тэма координацыйнай рады. А як же русский мир? Русский мир. И на все гэта у нас максимум 10 хвілін. Давайте, 10 хвілін на русский мир і координацыйную раду. 3 хвіліны і 7 хвілін на русский мир. Быў фестываль, да. разгарэліся спрэчкі пра тое, па-першае, ці можна беларусам туды хадзіць, па-другое, што не вельмі-то гэтыя расійскія выканаўцы выказваюцца супраць вайны. Як бы што варта было б паміж песнямі казаць, што просто так. Да, вот падтрымліваюць Украіну, Россия агрэсар там і гэтак далей. Што думаеце, Александр, з гэтых двух? Ну, я же хадзіў і вас бачыў. Ну, і я хадзіў. Я напісаў вялікі пост на там. Бо, в прынцыпе, па першаму пытанню у нас с вами кансенсус. Хадзіць можна, да? Але ж трэба ж, абмеркаваць і как бы вы пацвердзіць чаму. І было ж яшчэ как бы тэма ў тым, што гэты фестываль, першы дзень фестываля быў 12 чэрвеня, а гэта дзень России. І вось напісалі некаторыя вельмі такія вумныя людзі, што Кныровіч танчыў на дзень России пад маскалей. Ну, дай бог ім шчасця гэтым людзям. Канешне, калі б я паглядзеў на канцэрты, там былі трыкалоры, гэтыя двуглавыя арлы і выкрыкі там слава России, ну, меня б там не было. Сапраўды гэта так. Там не было ніякага дня России. Это па-першае. Па-другое, ведаеце, ну, для мяне асабіста, я, калі напісаў пост, я
ужыў такой вельмі дрэнную форму. Я там напісаў аб тым, што слухайце, не трэба мяне заганяць у загончык беларушчыны. І, конечно, яна была двусэнсоўная, і, конечно, я прабачыўся потым за гэты выраз загончык беларушчыны, таму што, конечно, я не меў на ўвазе, што беларуская культура ці беларускія там спевакі ці там беларуская ідэнтычнасць гэта нешта такое малое, зневажальнае ў параўнанні з іншай культурай. Ну нет, конечно, я так не стаўлюся. Я спадзяюся, што тыя людзі, якія мяне чуюць не першы раз і не чытаюць не першы раз, но разумеюць маё стаўленне. Я не маглі падумаць такое. Але, канешне, гэта было не вельмі так добра камунікацыйна выкарыстана. Я за гэта прабачыўся. І, канешне, я меў на ўвазе, што не трэба мяне пугай заганяць у нейкія рамкі і неяк абмяжоўваць маю волю, свабоду выбара, што слухаць, што не слухаць, куды хадзіць, куды не хадзіць. Ад таго, што я пашоў на канцэрт Нойса і Би-2, мае беларускасць унутрана нікуды не падзявалася. Яна там устойлівая, і нічога не пагражае ад таго, што я слухаю расійскіх ці ангельскіх спевакоў. Тым больш, што ўсе гэтыя людзі, вось я тут не згодзін з Паўлам і з астатнімі. Канешне, яны не выкрыкивалі са сцэны «Нет вайне, падтрымлівайце Украіну» большай сваёй часткай. Ну, калі Макарэвіч, які спявае, я не ведаю гэту Расію ратаваць ад сябе самой, са сцэны спявае. І калі я ведаю стаўленне Гребеншчыкова, Барыса Барысавіча, да ўсіх гэтых спраў, ён таксама спявае тыя рэчы, якія для мяне наўпрост супраць вайны. Ці калі спявае Нойс, «Я хочу смотреть балет, пусть танцует лебедь». Для мяне выказыванне артыста, яно ў гэтым. Яно ў тым, што ён спявае, і ў тым, што ён аддае публіцы. І ў мяне няма ніякіх сумневаў в іх стаўленні да галоўнага, да вайны. Таму у мяне не было нейкіх такого кшталта разваг, ісці, не ісці, тым больш, што і апошняе галоўнае, што ў гэтым ёсць. Ведаеце, калі мне было 13 год, я паслухаў першую пласцінку Барыса Гребеншчыкова, якая была запісана яшчэ ў 84-85 годзе, і он у мяне ўнутры, а гэта быў яшчэ такі цвёрды Савецкі Саюз, паламаў усё там унутры і пабудаваў па новай. І пабудаваў гэту, ведаеце, культурную інтэлектуальную рамку, якую я несу ўжо 40 гадоў, з ёй жыву. І таму для мяне чалавек, які кажа, ты не хадзі на канцэрт БГ, таму што ён не беларус, ну, прабачце, не. Мненне з гэтай нагоды Лявона Вольскага, якого таксама вельмі паважаю, гэта асабістае мненне аднаго чалавека. І я да яго стаўлюся з павагай, але таксама не. І што яшчэ было цікава, калі я ішоў з гэтага канцэрта, натоўп спяваў «Недзеля ракіт, дзе не мае броду, шэрыя быкі». Танчуць і так далей. А то другі дзень. Першы спяваў «Тры чарапахі». І тры чарапахі спяваў. Чаго я зрабіў выснову асабіста, што беларусаў там была большасць? Конечно. Але гэта не замінала ім, і яны спявалі. Ну, Вольскі прыехаў, не прыехаў. Так вось такія мае думкі, але галоўнае, Павел, аб чым я хацеў распавесці, што, канешне, маё пачуццё ад гэтага канцэрта было з аднаго боку вельмі цёплым, вельмі добрым, а з другога мне было вельмі балюча. І сапраўды у мяне былі потым слёзы, таму што да мяне падышлі каля 50 чалавек. Беларусаў было шмат. Ну, ось бачыце, адразу тут пытанне, Александр. Ці прыйдуць гэтыя людзі все потым на беларускі фестываль? Павел, дазвольце, я дагаварю думку, і мы потым асобна пра беларускі фестываль. Яны да мяне падышлі 50 чалавек. Падзякавалі за працу, у тым ліку за нашыя з вамі эфіры. Прывет всім, хто аб гэтым казаў. Дзякую вам. І палова сфотаграфавалася, а другая палова сказала, што мы не будзем гэта рабіць, таму што мы едзем да Беларусі. І я потым адчуў, ведаеце, такі боль і адчуванне нашай з вамі справы ў тым, што мы кажам голасам тых людзей, якія сядзяць у Беларусі, якія не могуць казаць. І я адчуў гэтую напругу, я адчуў гэтую, ведаеце, сціснутае жыццё, і мне сапраўды потым было бы вельмі дрэнна ад гэтага адчування, у чым жыве Беларусь, чым жывем мы ўсе, ад гэтага, наколькі гэта цяжка і наколькі вялікае жаданне, каб калісьці
наўпрост не было вось такого становішча. Таму вось такія мае адчуванні ад гэтага. Но каб прыйдуць яны ці не прыйдуць на беларускую музыку, ну, гэта цікавае пытанне. І агулам, как бы, пытанне ўвогуле, ведаеце, ну, вось есть там Би-2, ёсць там БГ, ёсць там Манетачка, якая таксама захапляе беларускую аўдыторыю, так? Беларускія спевакі маюць значна меншую аўдыторыю, і у мяне асабістае адчуванне, вось на які канцэрт я пайшоў бы ці не пайшоў бы з беларускіх. Я з такой, ведаеце, на Змітра Войцюшкевіча пашоў бы сёння. На Паліну гэтую пайшоў бы. Напэўна, на Вібэнд пашоў бы. А ёсць людзі, якіх я паважаю, но мне нет цікавасці да паўтарэння таго, што ўжо было, і я таму не пайшоў бы. Не таму, што я іх не паважаю, але, ну, вось такі ў мяне сённяшні выбар. Так? Таму вось такія адчуванні. Калі хацелі нешта дадаць, давайце. Апошнія 1,5 хвілінкі пра карціну. Да, я просто хацеў дадаць, што вы, Александр, адграблі, як звычайна, за тое, што скарысталіся неўдалым выразам. І я вам наступным разам прапаную пісаць, што вы схадзілі в загоншчык расейшчыны. Ну, не надо про загончик беларушчыны, калі вы з гэтага, з нашага боку, вот калі мы з вами по-беларуску размаўляем зараз у эфіры, да? Слушайте, вот, вы напишите наступны раз, што вы сходили в загонщик расейшчыны, ну і паглядзелі, як бы, як там в этом загончику. Вот тады это будзе, вот... Ёсць за што. Прымаецца. Тады не будзе ніякай крытыкі. Прымаецца, тады все звернуць увагу не на 2 слова, а на іншыя думкі. Ну што, пра Коордынацыйную раду. Сёння, 19 чэрвеня, да, можа хто-небудзь будзе пазней наш стрым глядзець, першае пасяджэнне Коордынацыйнай рады 4-го склікання. Александр, чаго вы чакаеце? Як чалавек са складанымі стасункамі з Коордынацыйнай рады, як дэлегат 3-го склікання, які сышоў з фракцыі спярша, да? Па асабістых прычынах. Асабістых прычынах. Вся фракцыя ўжо сышла, ўжо без вас, як бы, да? Вось, ну, ёсць нейкія такія адносіны, ну, такія вот, да? Ну, ведаеце, па-першае, было і было. Ну, как бы, не трэба, калі у цябе быў раней шлюб, ну, я не магу, не трэба абмяркоўваць таго, што было. Так, ну, было і было. Я ўсё тады сказаў, ўсё, што жадаў. Давайте будучыню тады. Давайте пра будучыню. Да. Ведаеце, Коордынацыйная рада зараз страціла і тую легітымнасць, якая была, калі была 6800 галасоў. Да, таму што вось гэтыя 200, калі прыбраць сяброў з іх, то застанецца 500 чалавек, якія прагаласавалі. Таму у Коордынацыйнай рады зараз вельмі вялікія праблемы з легітымнасцю. І мне падаецца, што зараз яны там унутры будуць намагацца рабіць выгляд, што ўсё добра. Размяркоўваць партфелі, накіроўваць зноў дэлегацыі, вельмі цёплыя месцы, дзе можна добра есці, добра спаць, там нешта казаць ад імя беларусаў, тое, што самі беларусы ніяк не узгаднялі ад свайго імя. І галоўнае для мяне пытанне, я ведаю, што нейкія рэформы абмяркоўваюцца ўнутры Коордынацыйнай радзе, каб надаць ей вагу. Гэта азначае, што побач з ёй павінны з'явіцца людзі, якія маюць тую самую вагу, і часткова, ведаеце, асабістая вага аднаго Віктара Бабарыка ці Машы Калеснікавай большая за ўсю вагу всей Коордынацыйнай рады сёння. І намаганне трэба прыкладаць на такую рэформу, каб заінтарэсаваць гэтых людзей, у тым ліку экспертаў, у тым ліку прадстаўнікоў НГА удзельнічаць працы Коордынацыйнай рады. Я ведаю, што некалькі груп працуюць над такімі рэформамі, там працуюць людзі, з якімі я стаўлюся з павагай і некай пяшчотай нават. Але мне падаецца, у меня не дрэнны прагноз, таму што мне падаецца, што ўсё гэта сутыкнецца з эга і не будзе ніякай рэформы. Александр, колькі мы даем сабе на тое, каб зразумець, што Коордынацыйная рада ідзе ў нейкім нармальным правільным кірунку, і Коордынацыйнай радзе на тое, каб у гэтым нармальным кірунку пайсці. Адзін мой знаёмы, які прайшоў Коордынацыйную раду, прапанаваў 99 дзён. Але я лічу, што мы можам ад сённяшняга дня абмяжоўвацца 50, тым больш, што да 9 жніўня засталося якраз 50 дзён, і каб правесці гэтую рэформу, каб Коордынацыйная рада стала сапраўднай структурай, якая мае нейкі вагу і ўплыў, дастаткова гэтых 50 дзён. І таму я не жадаю, ведаеце, здзекавацца зараз Коордынацыйнай радзе, не жадаю ей зла. Але ці за гэтыя 50 дзён яны зробяць вось такую рэформу, каб мы ў гэта паверылі.
Ну ці гэта будзе такі прыдатак да прыдатка да нейкай ведаеце структуры, якая у нас шмат такіх структур за 30 гадоў змагання з Лукашенко, будзе просто яшчэ адна такая структура. Таму вось гэта я хацеў прапанаваць і свой погляд. І калі вы не згодныя, напішыце ў каментарах, што вы в этом. Ну добра, як кажуць в меме, працягваем назіранне. Так. Сябры, гэта быў жывы стрым з блогерам Александром Кныровичам. Дзякуй, Александр. Дзякуй, Павел. Развітваюся з вами, развітваюся з нашымі слухачамі і гледачамі. Да пабачэння, сябры. Дзякуй.